Вітаю, шановне господарство! Ви на каналі Польща Ток. У гэтым відэа я вам пакажу і раскажу пра асаблівасці і польскіх дамоў, таксама пра мае назіранні, якія, канешне, могуць не супадаць з вашымі, таму каментуйце, ставце падабайкі і абавязкова даглядзіце гэта відэа да канца. Цікава? Ну тады глядзім. Паехалі! Менавіта ў гэтым відэа я хацела бы падзяліцца з вами выключна сваім меркаваннем і назіраннямі аб тым, што для мяне ў польскай вёсцы ёсць такога асаблівага. Хачу падкрэсліць, што гэта толькі мае назіранні і мае меркаванні, якія з вашымі могуць і не супадаць. Яшчэ адразу я хацела бы зрабіць такую агаворку для хейтараў, якія застаўляюць не вельмі добрыя каментары пад маімі відэа адносна мовы, на якой я размаўляю ў сваіх відэа. Я размаўляю на беларускай мове. Так, такая мова ёсць. Калі цікава, то тады запрашаю даглядзець гэтае відэа да канца. Лайкнуць, то бок паставіць падабайку, ну і напісаць які-небудзь каментар. Мне будзе вельмі прыемна. У Польшчы вёскі зусім не такія, як, напрыклад, у разуменні чалавека, ну скажам так, выхадца з постсавецкай прасторы. Вёска ў Польшы, яна зусім не драўляная. Гэта такія ў асноўным новыя сучасныя дамы, зроблены з цэглы і каменя. Ну, а, канешне, ёсць і драўляныя дамы, але яны таксама выглядаюць вельмі сучасна. Акрамя таго, польскія праекты дамоў, я маю на ўвазе, канешне, сучасных дамоў, так вось такія праекты вельмі сімпатычныя і маюць нейкі свой непаўторны вайб. Яшчэ у Польшчы, а менавіта ў вёсках, ёсць такое паняцце, як забудова сучаснымі тыпавымі домікамі, якія ў Польшчы маюць назву блізнякі або шэрагоўкі. Гэта значыць, што забудоўшчык выкупляе тэрыторыю і забудоўвае на ёй такія аднатыпныя сучасныя дамы з усімі камунікацыямі, як, напрыклад, у любым польскім горадзе. І такая тэрыторыя, яна ў Польшчы называецца аседла. І тут абавязкова, я ўжо паўтаруся, будуць все камунікацыі, як у горадзе. Ну і што самае важнае, што заўсёды да такога аседла будуць пад'язныя шляхі, ну, дзесьці можа быць і асфальт, а так у асноўным пад'язныя шляхі, з таго, што я бачыла, гэта такія бетонныя пліты. Яшчэ кідаецца ў вочы, што электрычнасць у такіх аседлах таксама ў духе часу. Як бачыце, усе камунікацыі знаходзяцца пад зямлёй. Я маю на ўвазе, што тут няма ніякіх правадоў ад слупа да слупа. Такі комплекс так называемых близнякаў. Гэта значыць, што дом делится на две сям'і. І ў Польшчы такія дамы называюцца близнякамі. Вось. І гэта ўжо вельмі тыпова такая застройка для польскіх вёсак. Тут ёсць все камунікацыі, як бачыце, тут ляжыць асфальт, ну бо тут ідзе дарога. Вось. І наогул гэтыя дамы як у горадзе. Таму сёння жыхары Польшчы могуць выбіраць, дзе ім лепей жыць, у горадзе ці ў вёсцы. Усе за і супраць. Ну, вось так. Вось такая вось асаблівасць сённяшняй сучаснай польскай вёскі. У вёсках у многіх дамах на даху знаходзяцца сонечныя батарэі, а ў некаторых дамах ёсць нават свае асабістыя запраўкі да электрамабіляў. Дарэчы, у Польшчы электрамабілі дастаткова папулярная з'ява. Яшчэ адзін такі цікавы факт пра палякаў, што ў Еўропе, менавіта ў палякаў, больш за ўсё аўтамабіляў на сям'ю. Практычна кожны член сям'і ездзіць на асабістым аўтамабілі. Таму некалькі аўтамабіляў перад домам – гэта звыклая з'ява для Польшчы. І цікавы факт пра палякаў, на маю думку, бо яны з'яўляюцца такімі спецыялістамі ў па ландшафтнаму дызайну.
Таму што вельмі прыгожыя такія агрудкі ў палякаў, і яны без сумневу ў гэтым такія вялікія адмыслоўцы. Яшчэ адна такая вельмі тыповая рыса для палякаў, і гэта маё самае любімае назіранне, гэта тое, што галоўная асаблівасць польскіх дамоў і двароў, это тое, што практычна ў кожным польскім прыватным доме ёсць пёс, сабака. І часта не адзін, а два, і можа быць і больш. Як правіла, адзін можа быць такім пародзістым, а другі будзе такі адаптаваны з прытулку. Да гэтага пытання яшчэ хацела бы дадаць, што не так лёгка ў Польшы адаптаваць з прытулку, напрыклад, таго ж пса. І многія чакаюць месяцамі, бо ў Польшы увогуле няма бяздомных жывёл. Яшчэ адно назіранне, тое, што ў кожным польскім двары, у вёсцы, заўсёды будуць стаяць такія бакі для збору дажджавой вады. Дарэчы, у Польшы з 2018 года уведзены так званы падатак на дождж. І, дарэчы, напішыце ў каментарах, ці плаціце вы такі падатак. Яшчэ адзін факт пра палякаў, тое, што на працягу года у многіх дамах на вуліцы перад домам будзе вісець дзяржаўны сцяг. А наогул у Польшы ёсць такое свята дзяржаўнага сцягу, яно святкуецца ў маі. Так вось тады большасць палякаў, большасць людзей у Польшы вывешваюць менавіта ў гэты дзень дзяржаўны сцяг, перад сваім домам, там, напрыклад, таксама у кватэрах, дзесьці там на балконах, і тады як бы вось уся Польша зіхаціць сваім дзяржаўным сцягам. Ну і напрыканцы яшчэ два такія факты тыповыя для польскіх прыватных дамоў. Па-першае, перад кожным домам абавязкова знаходзяцца індывідуальныя кантэйнеры для смецця. А таксама на перакрыжаваннях альбо перад домам абавязкова будзе знаходзіцца гідрант. Увогуле, што я хацела сказаць гэтым відэо? Ды тое, што сёння ў сучасным свеце абсалютна няма розніцы, дзе жыць, у вёсцы ці ў горадзе. Сённяшняя польская вёска выглядае вельмі сучаснай. Жыццё ў вёсцы ў Польшчы сёння вельмі якаснае ва ўсіх адносінах. І калі відэо вам спадабалася, стаўце лайкі, то бок падабайкі, падпісвайцеся на мой канал, каментуйце. Тут пра Польшчу і палякаў вачыма беларусаў.